Усім прывітанні. Я, як заўсёды, выходжу у эфир о 2 гадзіне по Польше и о 15 по Менску. Усіх рад бачыць. Пакуль што нікога на канале няма, но пачакаем крышачку. Сёння мы будем размаўляць аб падзеях, якія здарыліся, вельмі важныя і вельмі, з аднаго боку, прыемныя у эміграцыі. Вось. Ну а пока мы собираемся, паважаныя сябры, я уже бачу, что есть один человек и есть уже один падабайка. Вось, скажите, калі ласка, як мяне чуваць? Як мяне чуваць? Так, ладно, пойду возьму тогда свой яшчэ один гаджет, пока мы собираемся, сябры. Пускай гэта будзе нібыта заставка, окей? Так, узял я гаджет, каб читать комментарии. Усім яшчэ раз привіт. Сколько у нас людей? О, уже 15. Добрый день, паважаныя сябры. Так, привет из Юты. Юта это Америка или это Якутия? Усім привет. Зараз, сябры, я себе настрою, каб я бачыў ваши комментарии, мог их читать. Вось, ну а пакуль што я заклікаю вас распаўсюджваць, Николай, добрый день, эфир. Вось, я думаю, что у нас сегодня будзе цікавая размова. Также заклікаю вас паглядзець мой учорашні фільм, который я зрабіў паводле поста Олега Барадзіна. Он аўтар у Фейсбуку. Вельмі гэты пост зайшоў мне, і шмат з чым я согласен з аўтарам. Мне самае галоўнае, самае ад вас важнае, гэта узнаць, як гук. Таму што гук, ну, вы ж самі ведаеце, гэта самае важнае. То бок карцінкі можа не быць, а калі няма гука, гэта полны гамон, так, не? Но я чую, што гук ёсць. Дзякуй. Дзякуй, Зідан Анрі. Дзякуй майму амерыканскаму сябру, які мне купіў гэтыя цудоўныя мікрафоны DJI. Вось. Ну што, сябры, будзем пачынаць. І перад тым, як мы пачнем, я заклікаю вас также, вельмі прашу, каму гэта там небяспечна, можуць хтосьці не глядзіць канал Небеглы. У іх 585 подписчикаў. Вось, а яны хочуць весці стрымы. Вось, у Варшаве хутка будзе, у Варшаве і ў Познані будзе, добрый дзень, Татьяна, канферэнцыя палітвязняў, і яны хочуць адтуда весці стрым. Это будзе 26 верасня, не ведаю там, ці падпішацца на столькі чалавек. Канал Небеглы, Сергей Коршун, мы разам з ім сядзелі на ПК-3. Вось. Ну і тэма наша сённяшняя, про которую, ну, нельга не казаць, гэта дэпартацыя з Беларусі у Літву былых палітзняволеных, сярод якіх шмат, я бы сказаў, даволі шмат людзей вядомых. Гэта журналісты, гэта грамадскія дзеячы, актывісты. Вельмі рад, што яны на воле, што яны прайшлі гэты ад, у якім я сам быў, і ведаю, гэта не па чутках, усім прывітанні, а на уласнай шкуры я гэта іспытаў, і я ўпэўнены, што мне дасталася
вельмі маленькая толіка з таго, што перажылі іншыя людзі ў гэтым палоне, таму я вельмі рад пейзаж Беларусі. Нет, гэта пейзаж Польшы, і я яшчэ буду сёння капаць бульбу, як учора. Ось. Хаця, ведаеце, аказались ли яны на воле, таксама пытанне. Я учора глядзеў каротенькое, сціплае інтэрв'ю спадара Мацкевіша, которого я вельмі паважаю як філосафа. Я быў у яго там аднойчы на лекцыі ў Берасці. Дык вось ён на Дойчэ Веле сказал, што ён не лічыць, што ён на воле, тому что, цитата, «Я не мог выбрать место, куда я выйду из тюрьмы. Меня сюда привезли, я хотел бы остаться в Минске, а оказался здесь. И поэтому я не могу назвать это свободой». Вось, ну, тым не менш. І у другім блоке мы пагаворым пра учынак Снаганова. Меня вітаюць. Дзякуй вялікі. І всей Наганова прывет, всей лазні прывітання. Пра ўчынак спадара Мікалая Віктаравіча Статкевіча, які не адмовіўся ехаць у Літву і абраў вярнуцца назад. Это мы у другой часткі праграмы абмяркуем, тым больш, што я падрыхтаваўся да гэтага пытання. Зноў жа мне спадабаўся пост Олега Барадзіна. Я ўвогуле рэкламую яго, таму што ён піша вельмі слушныя рэчы, і я лічу, што такія думкі трэба агучваць, каб як мага больш беларусаў датыкаліся да гэтага. На жаль, я не такі разумны. Вось, на жаль. Таму я прасоўваю, прапіхваю там, наколькі гэта магчыма, хаця глядзіць мяне не вельмі шмат людзей. Ну, тым не менш, здравыя думкі разумнага чалавека заўсёды. Вось, я глядзеў, значыцца, прэс-канферэнцыю, глядзеў інтэрв'ю з тымі, хто даваў. Вось, Яўгенам Меркісам, там з імі размаўляла Аліна Коўшык, Ларыса Шыракова, Мікола Дзядок. Ну, на Белсаце гэта. Памятаю і Яўгена. Ларысу Шыракову я ўвогуле вельмі добра ведаю, у сэнсе завочна. Я даже нават не памятаю, сустракались мы ці не, але я вельмі адсочваў яе дзейнасць, калі яна была ў Беларусі. Яна працавала фрылансерам і у тым ліку, падаецца, на Белсат. Вось, і як яе тады ўжо шамілі лукашысты, яна вельмі шмат пацярпела яшчэ да 20-го года. У 22-м яе пасадзілі, дзіцёнка яе забралі ў прыют. Я чытаў, яна вельмі мужная жанчына, і, як вам сказаць, яна сапраўды верыць у тое, што яна робіць. То бок, ну, па сутнасці, і Меркіс, і Яўген, і яны селі за тое, пацярпелі, што яны прасоўвалі дэмакратычныя каштоўнасці, яны селі за свабоду слова, яны селі за, па сутнасці, за дэмакратыю. Ось, каб мы маглі у будучыні выказваць свае думкі адкрыта і без усякай цэнзуры. Ну, я маю пад увагі маральныя толькі аспекты, таму што вы ж самі разумееце, абы што казаць, ну, нельга. Нецэнзурнае у тым ліку. Вось. І, значыць, вельмі рад, што Аліна Коўшык запрасіла і Яўгена, і Ларысу на працу. Вось, не ведаю, ці вернуцца яны туды, ці не, таму што, на жаль, зараз Белсат зусім не тое, што было да пратэстаў. Зараз гэта зусім іншае, скажем так, прадпрыемства. Раней яны казалі праўду. Я вам скажу, што я сам некаторы час там працаваў, быў у іх на кантракце. Вось, я ведаю, што я кажу, таму што як бы я здымаў сацыялку, як і, дарэчы, Ларыса.
як і Кастусь Жукоўскі. Кастусь, прывітанне цябе, хорошы чалавек, сумленнае. Вось. І яны патрабавалі ад мяне толькі фактуру, што былі факты, то бок яны не публічылі, як зараз наша ніва, нейкія плёткі і ввогуле як усе. І Белсат зараз таксама апускаецца да гэтага ўзроўню, да ўзроўню прапагандысцкага канала. Вось, я адтуль сышоў, но сышоў я па іншым чыннікам, то бок там можна было працаваць, было прыемна працаваць, таму што, ну, да, там казалі праўду. Вось. Ну, зараз, што мы бачым з нашымі СМІ, ну, я не то, што гэта кажу, таму же Паўлу Мажэйка, які таксама журналіст, Ірына там таксама вярнулася, што вось, вы самі ва ўсім разбярэцеся, у вас будзе час. Вось. Ну, просто заклікаю чытаць, не спяшацца, не фатаграфавацца, як недавно вот сфоткаліся актывісты, которые приехали с турмы с Мариничем, вось, у которого я бы спросил, колькі грошаў ён зарабіў на бядзе беларусаў, на горы палітзняволеных, как ён там с апсетам кантактаваў, якія грошы расійскія браў. То бок тут насамрэч вельмі складана. Віталій, дзякую вялікі за донат. Віталій, дзякую вялікі. Вот. И, значит, что тычыцца інтэрв'ю, што мне вельмі кранула сэрца. Словы Ларысы, якая сказала, цытата: «Увесь час мы спадзяваліся, жылі і спадзяваліся, што мы не адныя, што за нас нехта, ну, падразумеваецца, дым-сілы упісваецца, што за нас змагаюцца. І гэта нам давала неверагодную сілу, каб трываць. Усё гэта трываць». І ведаеце, вось у гэтым месцы мне такі ком падкаціўся к горлу, таму што калі я сядзеў, у меня был, ну, такі ж самы настрой, што, божа, там типа за нас змагаюцца. Мне там прыслалі марку, што немцы выпусцілі марку ў абаход з абліччам Пятрухіна. Вось, ну, ведаеце, што я выйшаў у снежні 22-го года, а Ларысу закрылі 6 снежня. То бок яна шла пазней. Як вам сказаць, ну, на 2,5 гады. Ну, разумееце, пра што я кажу, да? І то бок і ў той момант чалавек шоў з такімі думкамі ў турму, што тут за нас, падправлю камеру, што тут за нас змагаюцца, што тут за нас стаяць. Ось. І я думаю, што зараз вызваленыя журналісты вельмі хутка пераканаюцца, што гэта не так, што ніхто за палітвязней не змагаецца, змагарства ідзе за пэўныя матэрыяльныя каштоўнасці, якія называюцца донатамі, грантамі, як хочаш, што яны даведаюцца пра злівы, скандалы, дикпікі, інтрыгі. Вот. Все гэта ёсць, і спадзявацца, што за вас тут ідзе барацьба, ну, я ўжо кажу, получаецца, тым, хто сядзіць у турме, а вам скажу, што ніякай барацьбы не шло ні за вас, ні за мяне, толькі за гранты. І мне вось цікава, проста цікава, я гэта выказваю у паветра, лічыце, да, што цікава, ці застануцца гэтыя людзі, Меркіс, яшчэ 5, ну, дзякуй вялікі за падтрымку, сябры. Не магу вас не дзякаваць, таму што, ну, дзякуй за ўвагу. Вось. І мне цікава, як гэтыя годныя людзі, я проста вось ведаю, вот мне падабаўся Меркіс, як ён вёл эфіры, такі інтэлігентны, шчыры, ну, на мой погляд. Ларыса для мяне ввогуле герой. Вось. Павел Мажэйка падабаўся, Ірыну Слаўнікаму я не ведаю, таму вось мне цікава, што тыя людзі, якія адседзелі за ідэалы дэмакратыі, ці стануць яны зараз вось гэтым планктонам Белсата прапагандысцкім. Ну, я бы гэтага... Гэта іх справа, я не буду нікога асуджаць, я не хадзіл у іх ботах, я хожу ў сваіх ботах, у мяне свой лёс.
Ваше рашэнне, людзей рашэнне мяне не тычацца. Проста стаўленне мяняецца, но я ніколі нікога не асуджаю. Вось. Таму што Ларыса распавядала шыракова, што яна займаецца псіхалогіяй, і я таксама вельмі любіў займацца псіхалогіяй. Праўда, гэта было раней, і мне вельмі цікава наблюдаць за мадэлямі паводзін людзей, як яны змяняюцца пад уплывам абставін. Тое самае было ў турме, і пад уплывам улады, грошай, як людзі мяняюцца. І гэта такое захапляльнае кіно. Сябры, 109 чалавек нас зараз. Дзякуй, што вы са мной, і прашу вас распаўсюджваць эфір, каб яго ўбачыла як мага больш людзей. Вот, што тычыцца Міколы Дзідка, чалавек проста агонь. Вельмі ганарыўся, што калісьці я там з ім перапісваўся, глядзеў яго канал Рэдыкс, падаецца, ён называўся, і мне вельмі падабаўся фільм яго пра магілёўскую турму. І ввогуле ён там і кнігі пісаў, і артыкулы, такой вельмі разумны, такой сімпэтам. І ведаеце, калі ён кажа, прабачце мне за пафас, я сябе ўяўляю змагаром глобальна сусветным злом, я яго разумею, таму што я бачу, што ён рамантык, і такі же, як і я, нягледзячы на тое, што мне ўжо за 50. І я таксама думаю, што я змагаюся глобальна з чорнымі сіламі. Вось, і я яго вельмі добра разумею. Проста у яго былі такія словы, якія таксама мяне вельмі ўразілі. Ён сказаў, ён зрабіў камплімент заходнім нашым партнерам, сказаў, што яны файныя, што яны такія, дапамагаюць вызваліць нашых палітвязняў, і запрасіл іх гэта працягваць рабіць, бо без гэтага яны могуць знікнуць, памерці. І я гэта кажу да чаго, што Мікалай, ён ведае, што дэм-сілы тут проста бессільны. Ён разумее, што прайшло 5 год, і я думаю, што Мікола дзядок не разлічваў, што яго выведуць, прыедуць за ім там на танкі, скажуць: Мікола, выхадзі, гэта мы. Вот тут Света на танкі з намі прыехала, тут Сярожак Ціхановскі, тут Пятрухін, гэта вось мы тут. Я умоўна кажу, канешне, ёсць іншыя рычагі ціску, то бок я не кажу там пра... Проста каб было зразумела, да? Вось, і ён разумее, што... І я вам скажу, Зміцер, прывет, я вам скажу, што... Как вам сказать? Тут получается, что... Цалкам, я не хочу там нікога расчароўваць, таму што я чую словы падзякі тым, хто іх цалкам недастоин. Вас выратаваў Трамп. Трамп і больш ніхто. Божа, храні Амерыку. Вось. І я скажу вам таксама сваю думку, она можа быць крамольнай, яна не арыгінальная. Я лічу, што для дэм-сілаў то, што вы сюды прыехалі, гэта вялікі стрэс, гэта неабходнасць вам дапамагаць, каб вонкава паказаць, што ж мы ж вас чакалі. Вось. І найлепей, каб палітзняволеныя сядзелі ў турме, таму што тады можна прасіць грошы. Вось, і яны ж за іх не справаздачацца. То бок можна прасіць грошы надалей, і грошы, я яшчэ раз падкрэслю, ёсць у адкрытых крыніцах, што грошы, мільёны даляраў давала Нарвегія, Данія, Славакія, Люксембург, за якія былі мэтава накіраваны на палітзняволеных і іх сем'і. Яны все у незразумелом накірунку, а первый джентльмен говорит: вы деньги не давали, и поэтому рот не открывайте, их и так есть кому
проверять. Вось. И скажу вам, что я ведаю информацию от человека з вясны, что люди не хочуць браць, люди, которые ў Беларусі, яны не хочуць браць грошы, ну, типа дапамогі, тому что баяцца, что праз гэтыя 300 ці там 1000, а яшчэ, ну, уявіце там за 300, чтобы тебя посадили ў тюрагу, как памятаеце, был слив з байхелпа. Ось. Вот. Злівы людзей, якія адбываюцца пастаянна, яны заўсёды папаўняюць шэрагі палітзняволеных, аб этом таксама вельмі проста даведацца з адкрытых крыніц. Вось. І вось последні зліў, вельмі моцны, гэта, калі ласка, Матолька, спадар Матолька. Ось. Ну, по 1000, там, на сотни человек ідзе, і тому я кажу, что первый ледь. И потому я кажу, что им усё равно на палітзняволеных. Им самое чёткае, калі мы б сядзелі ў турме, потому что, ведаеце, я калі вярнуўся з гэтага, калі меня эвакавалі, я там стрыжака ледзь там у ногі не цалаваў, думал, ой, господи, ай, дзякуй вам, дзякуй, что меня выратавалі. Но, сябры, это ўсё грошы людзей. Вось вы таксама можете паглядзець зараз, да, яны аб'явілі праз байсол збіраць вам грошы, то бок вам будуць зноў памагаць беларусы, дай Бог ім здароўя, за эту солидарность. Я просто... И вось менавіта беларусаў вы павінны им казаць дзякуй. Беларусам, которые вам збіраюць, кидаюць копеечки, а может там соточки, евро. Вось. Это белорусы. Так. Ну и, конечно, Трамп. Боже, храни Америку, белорусы и Трамп, потому что так есть. Вось. Так что, ну, что, в принципе, на гэтым я б першую частачку скончыў. Я б толькі бы, ведаеце што, дадаў бы тут, што тыя людзі, там ёсць невядомыя салдаты ў гэтай партыі. Вось. Я бы вас как бы папярэдзіў, што зараз да вас ёсць увага, што вас зараз там недзе павезлі, паселілі. Сябры, гэта эйфарыя п'янага паветра волі, яна вельмі хутка скончыцца. Майце пад увагай, што вы не актывісты, вы не журналісты, і вам дапамогі будзе значна менш. Проста я вам гэта кажу, каб вы не, ну, прабачце, мне там не раскатвалі губу, да? Ну, понимаете, да? Вам тут прыйдзецца шукаць работу, працаваць, і гэта вельмі цяжкі іспыт, эміграцыя. Это зараз там типа чык-чык, піўка папілі, чыпсаў купілі там за 3 еўрыка, і типа чётка, і там вам все улыбаюцца, а потым вы ж прыйдёце к Святлане на прыём, так вас не пусцяць. Ну вось, учора бачыў, я гэта шмат чуў, так, але бачыў, глядзеў трансляцыю Сергея, так там просто, ну, вось падобнае паведамленне, они просто выдаляюць, як гэта, як Шумахер. Фау. Вось. Да, і нікому вы не будете патрэбны, акрамя саміх сабе. І вяртаючыся да учорашняга відэа, которое я зняў паводле Олега Барадзіна, там ён кажа, што трэба выхоўваць і цэментаваць дыаспары беларускія. Як гэта рабіць, гэта ўжо іншая справа, каб, ну, нападобе арабскіх, яўрэйскіх, нападобе армянскіх, каб кожны беларус адчуваў сябе, што ён не адзін і што заўсёды яму дапамогуць, таму што гэта важна. Прашу усіх распаўсюджваць стрым, нас 159 чалавек. За мной хто-то тут у меня пытаўся Поле. Поле гэта майго гаспадара, то бок там, дзе я здымаю.
Вось мы разам з ім яго апрацоўваем, таму што ён дзядык, я тоже дзядык, но я молодой дзядык, а он стары дзядык. Вот, и я копаю картошечку, вчера копал, сегодня буду уже ему копать, он мне там выделил свой участочек, я выкопал себе, сегодня буду ему копать, завтра мне на съемке, я снимаюсь в криминальном сериале, вот, играю техника, без слов, но зато как бы, ну нормально, то есть нормально. Вот, і сябры, яшчэ раз вас вельмі прашу, подпишитесь, калі ласка, на канал Небеглы, у яго там 585 человек, даже если вы не будете яго глядзець, ну мало ли там, да, то яму трэба 1000 людзей, 1000 людзей, каб ён мог весці стрымы. Значыць, стрымы, ён хоча весці стрым 26 верасня з Варшавы, там ён зарэгістрыраваўся на канферэнцыю палітзняволеных. Вось, я таксама на ёй зарэгістрыраваўся, не ведаю, чы пусцяць мяне, чы не. Я ж, типа, прадстаўляю бяспеку на адкрытых мерапрыемствах, да, так дзіўна. Вось, ну, калі што, ён будзе на мой канал весці. Ёсць такі механізм, што я магу перадаць права вядзення трансляцыі любому чалавеку і не даваць яму нават пароль. І яшчэ я хачу, сябры, паспрабаваць такую фішку, давать слово белорусам, которые, ну, например, в Испании. У меня есть знакомый, с которым я сидел, Илья Турков, мы с ним гуляли у нарды, там, ну, карацей, ну, файны хлопец, и он неабыякавы. Вось, і ён в Іспаніі, і ён кажа, што ён можа распавесці пра то, як беларусы, якія там ёсць, ну, праграмы, соцпакеты, карацей, як беларусы жывуць у Гішпаніі. Вось, што там з языком, я ведаю, зараз ён вучыцца на права, пра пэўныя плюсы і мінусы ён распавядзе. Ну і, канешне, што мяне, ну, найбольш цікавіць, гэта яго палітычная пазіцыя, ягоныя думкі, таму што, ну, а што? Ну, мы ж хотим домой вернуться. Я не ведаю, як хтосьці з вас, я так докладно хочу. Вось. И я, может быть, у хуткім часе я хочу зараз освоить, как вести совместные эфиры праз телефон. Меня запрашаў Зміцер, Апіньён з Америки. Ён кіроўца, дальнабойшчык, ну, по-нашаму, так, я не ведаю, як это в Америке называется, ездзіць на траке. І я б з задавальненнем бы прыняў бы, і не толькі яго, прыняў бы, ну, просто трэба навучыцца, і мне сказалі, што такая магчымасць ёсць, так што з метро, калі ты мяне чуеш, я думаю, што ў бліжэйшы час мы гэта з табой правернем. І яшчэ, сябры, я заклікаю вас пісаць мне ў Telegram пытанні да нашых дэм-сіл. Ну, вось, як это было ў мяне на канале, я выпускаю ў шорцах, да, то бок, калі у вас ёсць пытанні, калі ласка, задавайце, і будзем такім чынам узаемадзейнічаць з тымі людзьмі, шмат з якіх цалкам незразумелыя, будзем узаемадзейнічаць. Глядзіце, так, зараз я пачытаю каменцікі, а потым мы перайдзем да, каменцікі, пытаннічкі, а потым мы перайдзем да, как зараз любяць казаць моднае слово, да трека Миколы Статкевича. Так, не понимаете, у меня, например, так, понятно. Так, Пилипович делает мне, Николай, комплимент. Спасибо, что мы вместе, значит, земляки, под офисным шарлатаном и с тихановскими позавчерками доставать деньги, собранные в большом количестве на помощь политзаключенным. Да, он поехал в Америку, и, ну вот, если честно, мне не очень понятно, у него там какая-то команда, он сказал, что они купили некую там дорогую аппаратуру на стрымы, что они будут стримить, там, что там у него оператор, там только человек, вообще, такая, ну, и он каже, я вот езжу выбивать гроши палітзняволеным 1300, вообще непонятно. Вот мне это незразумело, какие-то там Белый дом, какие-то у него там сустрэчы, вообще так, ну, на якой подставе он туды поехал? То бок у меня пытанне, а ці могу я, ну, сказать Светлане, я хочу поехать попросить гроши для, ну,
кагосьці там папрасіць грошы для тых, хто у Гішпаніі там или там для іншых якіх, што мне для гэтага трэба. І глядзіце, як яму ж хутка зрабілі амерыканскую візу, можа нехта не ведае, амерыканскую візу зрабіць гэта не поле перайсці, разумееце. Гэта вельмі складаны працэс, а яго выдварылі з Беларусі, і ён уже і па Польшам паехаў, хаця гэта такое пытанне, да, то бок зноў, так а где тады роўнасць? Ну, і яны ж заўсёды дэкларавалі роўнасць, што ўсе людзі роўныя, павінны быць роўнымі. А якая тут роўнасць? Вообще не зразумела. А самае галоўнае, што мэты гэтай поездки, то я там уже остаюсь, а мне тут предлагают. Оставайся, конечно, но за чый кошт ты ездишь, колькі... А потом ён кажа, мне, што трэба будзе в Варшаву на нейкую канферэнцыю по бяспецы вярнуцца. Так может, так як ты насобираешь грошаў, калі ты там их марнатравишь толькі? Так. Позвони. Так, окей. Так, а дедусь тоже белопозиция, не знаю. Наталья, так, Беларусь, США. Так. Так, Юра Чудинович, привет. Так, тут какая-то девушка Лидия Пронина. Непонятно, что вы пишете, не буду читать. Так, пытание. Так, вот сейчас Карина, привет. Значит, я оставлю Телеграм, если не забуду, Татьяна Пилипчук, я вам оставлю или скину вам в Фейсбуке, или оставлю ссылку. Окей. Так, сябры, добра, ідзем тады далей. Мікола Статкевич. Шмат хто піша, што вось, навошта ён гэта зрабіў, ён тут быў бы полезны, чаму ён не пашоў у Еўразвяз. Вось, я скажу вам, што я яго цалкам разумею. Гэта ягоны выбар. Ён зрабіў так, як павінен быў зрабіць чалавек яго маштаба. Вось, і ён зрабіў так, як дакладна на прэсавай канферэнцыі сказал Сергей Спарыш. Ён застаўся са сваім народам, что присуще лидерам. Я бы сюда бы еще вспомнил в этот контекст Алексея Навального. Что бы про него ни говорили, что он там имперец, там... Ребята, он приехал в Украину, ён цалкам, ён не дурны чалавек, ён аддаваў сябе справаздачу, отчет, что ён можа загінуць. І ён вярнуўся, тому что ён ведае, что палітык, который хоча быць сур'ёзным палітыкам, ён должен быць разам со сваім народам заўсёды. І вось так. І вот в этот лидер ЮАР тоже, он же сидел у турме, просидел 20 год, потом стал президентом, да? То же самое. Гэта учинок, ну, я в огуле лишнее говорить, да, что Статкевич герой, я лишу, что ён зрабіў цалкам правильно. Вось. Больш таго, ну, трэба разумець, што гэта быў удар, і очень моцны удар по рэжыму Лукашенка. І ён быў зроблены не за 200 тысяч, ну, памятаеце, да, хто збіраў 200 тысяч нібыта на гэтую мэту, а просто бесплатно. Это удар по гуманітарнай маске рэжыма Лукашенка. Тому што апошні час дыктатар і ягонае атачэнне пачалі выбудоўваць знешнюю лінію мягкай трансфармацыі рэжыму, ну, типа рэжым такой з чалавечым абліччам. То есть мы тут все людзі, вось яны пачалі, лукашысты, імітаваць гатоўнасць да частковых саступак, праз кропкавыя амністыі, вызваленне асобных палітвязняў па гуманітарных падставах, пачалі дыялог з асобнымі еўрапейскімі і амерыканскімі структурамі пра перамовы дзеля змякчэння санкцый і санкцыйнага ціску. Вось, таму што бізнес Лукашенка – это Беларусь. І все то, што яго абклалі санкцыямі, может быть, не все санкции бьют наўпрост па няму, но для яму таксама ёсць вельмі такія балезненныя трэкі. І то бок, па факце, ён аддае палітзняволеных, меняе іх на
паслабленні санкцый. То бок это звычайная сделка, ён хоча зарабляць грошы, і тут яму Трамп предложил вось такой вариант, такую сделку, и, конечно, а что ему? И он же, бачите, что он делает? И он их вывозить, выкидывает за межу, что тоже так само незаконно. Вось, падыход такі цалкам задавальняе Европу, тому што прыгожую гуманітарную абалонку лягчэй падаць, чым яе гнілую палітычную сутнасць. Да учынку Статкевіча ўсё працавала выдатна, да? То бок палітвязняў невялікімі партыямі, але рэгулярна вызвалялі, высылалі з краіны. Вось, гэтыя дзеянні как бы производились в контексте выстраивания диалогу с США и ЕС. Вось, у прэс-рэлізах гэта все прыгожа падавалася, ну нібыта такія вось крокі робіць Мінск на, ну, ідзе, ну, да дыялогу. Все былі задаволены. Вось, Захад атрымліваў карцінку сігналаў Лукашэнкі пра выбудаванне дыялогу. Сам Лукашенко меў прастору для маневру. Ну і апазіцыйная міграцыя, чарговыя кейсы поспеху. І мне вось заўсёды так, ладно, будзем размаўляць пра Міколу, бо уйду я ў бок і все, і пайду там разносіць нашу апозішн. Вось, і тут, што здараецца, Мікалай Віктаравіч вяртаецца назад, свядома, падкрэсліваю, вяртаецца назад. Не жадае ён перасекаць мяжу. Гэтым сваім учынкам ён ламае саму логіку памілавання вось гэтага жэста Лукашенка і ламае сцэнар. Он паказвае всему свету, што не ўсе з'ехалі, сышлі з Беларусі добраахвотна, і не ўсе згодны на свабоду ў абмен на выезд. Статкевіч паказаў, што сам акт вызвалення гэта прымусовая высылка. Так яно і ёсць. Вы ведаеце, што шмат у каго, я скажу, выжуцілі з краіны, няма паспартов, забралі. Вот. І ён адзін з 50 застаўся на нейтральнай паласе. Пажылы чалавек, 70 год, да? Можа, я недакладна скажу, да? З расхістаным у турме здароўем, без всяких умоў. Ён проста не пайшоў. І цяпер ніводнай СМІ, ніводны заходны аналітик не можа без агаворак сказаць, што гэта было масавае памілаванне. То бок ён паказаў, што гэта все не так. І гэта вельмі істотна. Вось. І зараз гэтае памілаванне ў вачах Захада і ўвогуле выглядае як прымусовае выцісканне людзей, якое адбываецца пад кантролем. Ну, і Мікалай Віктаравіч гэта пацвердзіў сваім целам, сваімі пакутамі і сваім жыццём, магчыма. Ну, вот, Статкевіч, кажу, Сярож учора сказал у стрыме, адкуль ён ведае, я не знаю, што яму дадуць 10-15. Вось. І зараз я просто хочу подвесці к тому, чтобы мы асэнсавалі, што адбылося. Што рэжым выбудаваў паказуху гуманізму не як акт справядлівасці, а як знешнепалітычны інструмент дзеля смягчэння санкцый. Паказаць Захаду, што типа ён, Лукашенко, нібыта гатовы да саступак і гатовы да гуманнага нармальнага дыялога. Вось. І што ўся гэта схема будавалася на фактычнай маўклівай згодзе вызваленых удзельнічаць у гэтай карціне беларусаў. Я шчыра рад, што усе вязні на волі. Дзякуй Богу, што все яны жывыя. Ну, калі браць з пазіцыі глыбокага аналізу, глобальнага, ось, прааналізаваць то, што адбываецца, то, што адбылося, тут вельмі да болі простая выснова. Перайшоў мяжу, значыць, ты прыняў правілы лукашэнкаўскай гульні. Адпусцілі для таго,
каб вы зніклі, каб мы зніклі. І ну, гэта перамога рэжыму як ні круці. І ведаеце, я сам думаў, што я бы зарабіў у гэтай сітуацыі. І я схіляюся да таго, што я бы не выйшаў бы з аўтобуса. Я бы паехаў у Літву. Магчыма, калі б, напрыклад, ну, это, знаете, так, дурны думкай багацей, калі б я быў фігурай такога маштаба, як Статкевіч, тада, магчыма, так. Таму што, напрыклад, калі я сядзеў у турме, у СІЗА, там, потым я заўсёды, я, типа, блогер палітычны, я, ну, типа герой, і я себе, ну, я так, конечно, прикалываюсь, но мне гэта давало такой что я никаких помилух не подписываю, тому что не, мне, калі б простым был, может, я подписал бы, там питання немало, так, я что, народный репортер, помилух не подписывая, ну, понимаете, про что я кажу. Ось, так что тут такое, ну, я бы, хутчэй за все бы, сел бы и поехал далей. Ну, и пропоную вам, сябры, самим написать у комментарах, что б зрабілі вы на месте Миколая Статкевича, который адмовіўся удзельнічаць у гэтай гуманітарнай здзелцы, который застаўся ў Рэспубліцы Беларусь, хаця цудоўна разумее, што калі яго зноў пасадзяць, то ну, ён можа не дажыць да свайго другога вызвалення. Вось. І вось ён маўкліва разбурыў сцэнар і паказаў свету сутнасць антигуманнага рэжыму Лукашенко. Нема ніякага гуманізма, есть толькі прымусовае выцісканне. І зараз трэба дабавіць, якім чынам гэты паступак, который, ну, выглядае для БЧБ структур, БЧБ дзеячей, да, которые нас представляют, белорусов, и которых никто это робить не уполномачивал. Вот. Это такая якостная оплевуха гэтым людям, якія годами закликали нас ісці на компромиссы, казали про национальное примирение, просили часова зняць санкцыі, каб выратаваць палітвязняў, падавалі сябе як гуманітарных перамоўнікаў, паводзілі сябе так, быццам бы дагаварняк з этим маральным вырадкам, гэта адзіны шлях да свабоды. А Статкевич не сказал ни слова, без всякого пиара сделал поступок. Сваім учынкам ён сказаў усё вычарпальна. Ён паказаў, што ёсць людзі, якія не прадаюцца і якія не жадаюць прымаць удзел у гнуткіх схемах. Ось. Ён выбраў камеру замест вызвалення, ён выбраў ізаляцыю, ён выбраў турму замест паездак у Брусэль, пакатушак у Злучаныя Штаты Амерыкі і нейкія там канферэнцыі. Ён выбраў застацца на сваёй зямлі у Беларусі. Вось. І ведаеце, я вельмі вось я ніколі не был там его там нейкім прыхільнікам или там фанатам. Я з ім был асабіста знаёмы. Меня ураджвала яго імпэтнасць, яго шчырасць, яго моц. То бок, блин, вот с ним, калі там знаходзішся побач, ён ну просто, и пойти с ним в разведку, там недзе воевать, ну это просто за счастье, потому что ты чувствуешь, что гэты человек, ну просто, ну он герой. Вось. Галасаваў бы я за яго как за прэзідэнта, но я не знаю, я сумняваюсь, але гэта не істотна. Я просто хацеў падкрэсліць, што вось гэты ўчынак толькі зараз мяне накрыў такой хвалі. Я про гэта не думал там, як я да яго ставлюся. Я яго просто безумоўна, безмежна паважаў заўсёды. Заўсёды і за 2010 год, і за ўсё гэта. Вот. І Статкевіч-то ён не супраць вызваленняў, ён супраць хлусні.
Ён адмовіўся быць прадметам гуманітарнай здзелкі, якая разыгрывалася ў інтарэсах у тым ліку і тых, хто хацеў зменшыць санкцыі для Лукашэнка, і которым свабода ва ўсёй Беларусі ім ввогуле не патрэбна. Я вельмі спадзяюся, што журналісты, якія прыехалі зараз, адпачнуць і таксама пачнуць разбірацца і задаваць пытанні. Вось. Так, ну што, сябры, такой вось Миколай Статкевич, блин, мне как-то так, даже не ведаю, что и казать. Я настолько, это как-то по-белоруску, не раз'юшаны, а растревожаны, узрушаны, что да. І вось дадаў бы я да гэтага, што стратэгія Миколая Статкевіча ў дадзеным выпадку гэта не быць часткай сістэмы, нават калі ў цябе ёсць выйсце, то бок ты мог саскачыць, а ён не саскачыў. Ён паказаў, што ён не тавар. Вот. Прынцып і ўнутраны стрыжань гэта важней за любыя тактычныя саступкі. Миколай Віктарович не проста адмовіўся, ён спрацаваў стратэгічна, як сапраўдны лідар нацыі. І гэта не эмоцыя і не дэманстрацыя, гэта глобальнае стратэгічнае мысленне чалавека, які разумее, што нельга вызваляць Беларусь, саступаючы рэжыму ўжо цяпер. Нельга змагацца, здаючы на шляху дасягнутыя вынікі. І немагчыма перамагчы, калі ты удзельнічаеш у гульні праціўніка. Ён паступіў як лідар, як палітык, як палкаводзец, які свядома ідзе на самаахвяраванне, каб паказаць усім іншым нам, што так трэба. І бачыце, што важна мне зараз падкрэсліць, мне, чалавеку, который жыве у замежжы, который з'ехаў і который мае дачыненне да дэмсілаў, шмат каго я іх просто ведаю, да, і ведаю не з добрых старон, і шмат хто з іх выбірае банальна выгаду, просто выгаду. А Микола Статкевич, вось ён дакладна не такі. Он выбраў стаць прыкладам, і ён менавіта такі прыклад, без якіх не бывае перамогі. Вось, і таму зараз я конкретно яму хацеў бы сказаць: слава героям, жыве Беларусь. Вось, сябры, што-то, аж слёзы мне падышлі да горла, да вачэй. Цяжка, канешне. І мне цяжка думаць проста, што будзе яшчэ з гэтымі людзьмі, якія прыехалі, которых выдварілі з краіны, которые невядомыя салдаты, которые не ведают, что их тут чакае. Но я спадзяюся, понимаете, которые молодые, им простей. Я гэта уже казаў, маладым простей, тому что яны хутчэй адаптуются и будет им, а тем людям, которые постарше, которым нужна помощь, как этому Комиссарову, как этому Лёнику Мышленнику, которые там бомжевали, у которых, сколько таких людей, это я только двух ведаю, вы понимаете? И что значит, калі няма дыаспоры? Вы разумеете, все, гэтым лідарам яны да аднаго месца дыаспоры, якая горизонтально працуе, няма. Ось. Так, ну што, сябры, зараз пачытаем яшчэ каментары, і яшчэ я там хочу одну мыслюшку сказать, мысль. Да, Статкевич показал, как нужно любить родиму. Лидия, Миколай Статкевич, сапраўдны прыклад лідара без арміі, якую мы не паспелі пабудаваць, але паспеем, час ёсць, пакуль ёсць мы. Прывітанне ваяров БДК з Украіны, вам всім прывет.
Рассказывают на пресс-конференциях, как в РБ плохо, и 80% из них просят возвращения в РБ. Сегодня же это так. Немножко не понял, Владимир, ваше пытание, но докладно про вяртанне домоў это такі вельмі сур'ёзная квестия, да, то есть я, например, да, я очень хочу вернуться домой. І калі б я быў не таким як бы выяўным ворагам Лукашенко, ну я бы просто бы не з'ехал. Вот, і я кажу гэта уже с высоты прожитых тут месяцаў, разумееце, то что тут адбываецца, это калі ты там уже в Беларусі думаешь, тут что-то, хотя вы ж бачыце все гэтыя скандалы. И я ведаю одного человека, які хоча вернуться, хотя его посадят. Я говорю, что да он, да, говорит, пофиг, я поеду, я не могу в этой Польше жить, разумеете. Ну, так само выбор кожнага. Вось. И мне тут так само пишут, я не ведаю, там, КДБ, не КДБ, вяртайся, нічого табе не будзе, вось, толькі сядзі там тихо и нікога не ображай. А я думаю, блин, вот если бы так оно было насамрэч, я бы вернулся бы, але я ведаю, что так не будзе. Яны возьмуць мяне у оборот, скажут, давай, Сярожык, ну-ка нам тут, парабі нам стрымчыкі во славу Лукашенко. Я на гэта, ну, ніяк, ну, просто ніяк. Так, так что я думаю, что шмат людзей хоча дамоў, асабіста тыя, якія такія возрастныя, да? Так, сейчас, сябры, так. Я надеялась, что Сергей разберется, но оказалось, что мой кредит доверия разбился о реальности этого человека. Я скажу вам, спадарыня Татьяна, что я вельмі уважліва, раней у меня не было часу, пачаў глядзець відосы, которые были до 2020 года. И я вам скажу, что я вельмі расчараваны, и, в принципе, то, что я бачу яго, якой зараз, ён был и таким, тогда он таким был. Вот. Посмотрите его стримы, посмотрите, як ён контактуе з людзьмі, як ён маніпулюе, падводзіць на пытанне, ну, карацей. Ён бізнесовец. Нічога дрэннага зараз не хачу про яго казаць, я ж дал яму шанец, не шанец, а час до 1 кастрычніка, а потым я ўжо, ну, буду казаць то, што думаю, і не буду стрымлівацца. І гэта яркі прыклад таго, як яго, я лічу, што гэта зрабіла атачэнне офіса, зрабіла адмыслова, яны яго вывели просто под вось такога, чтоб он нагаварыў херні, вось, каб ён упал у вачах людзей, каб ён стал пасмешышчам. І то, што ён зараз працягвае в этой Америке, то, што ён кажа, это, ну, тоже для мяне паказчык, ну, гэта, ну, гамон, разумееце. Вось. Ну, ідіот і вор, гэта я не буду судзіць, я не ведаю наконт гэтага, но то, што ён паводзіць сябе у высшай ступені сумнеўна, і я ж тоже думаў, што ён прыедзе там, і мы как-то сустрэнемся, да, вот, і паразмаўляем, ну, і муж, он даже, ну, ён можа лічыць, што я да яго должен звярнуцца, то не, гэта не так. Я не должен. Я калі стаяў, калі мяне не запусцілі на канферэнцыю, таксама спадары журналісты, якія вярнуліся, скажу, што я стаяў там 8 гадзін пад дзвярыма, ні адзін журналістаў, якія работают у дэмакратычным, якобы незалежным СМІ, не падышоў да мяне і не запытаўся, ні кавы не прынёс, не запытаўся, а што здарылася. І там белсатаўцы, шматаўцы все. Вось, таму глядзіце. Но там, кажуць, нармальная зарплата, на жыццё ў Варшаве хопіць. Вось, тут уже самі ведаеце выбор. To be, как там, он рад to be? Привет, Минская, привет, Украина. Так, меня вообще удивляет все это шоу, которое устраивает после освобождения политических. Эти кабинетные просто пиарятся на них. Да, вы знаете, по великому рахунку, я так само думаю, что яны просто хочуць показать это як вынік сваёй працы. Яны их там, ну, в принципе,
Понимаете, у гэтым зноў жа нет нічога адмоўнага. Ну, людзі прыехалі, да, мы вось просто как потом оно ідзе, разумееце, потом-то яны нікому не патрэбны, потом-то яны нікому не патрэбны. Я кажу пра, ну, амаль пра ўсіх, кроме вядомых людзей. Вядомым людзям, да, журналістаў тоже таксама трэба ўзяць, каб яны там не пачалі свае блогі весці, каб пытанні не пачалі. А почему за Юру ничего не говоришь, который со мной стоял под дверью? Ну да, Юра со мной стоял под дверью. Ну, мой стрим, говорю про себя. Как бы Юру Чудиновича тоже не пустили на праздник демократии. Вообще непонятно за что. Вот, так что все, сябры, очень плохо. Я вот разговаривал с двумя человеками из этой партии. Я сказал, что все вельми дрэнна, рыхтуйтесь, ніякой барацьбы няма. Все плохо. Ну, вы сами разберетесь, ну, кто мне там пытанне задавал. Справа в тым, что это не то, что я скажу там, напрыклад, свое меркаванне асабістае, да, что вось я так лишу. Нет, все же есть в документах. Шмат чаго на Белсате есть, на нашей Ниве. Паўсюль толькі просто такая масса информации, которую агораць немагчыма за хуткім часам, разумееце? Вось. Так, што мне тут яшчэ пішуць? Да, і ведаеце, нашыя палітычныя дзеячы, это я ў працяг таго пытання, што яны піарацца, яны працуюць таксама, як і лукашысты. То бок, пошел дождь, это вот мы помолились. Ну, я напрыклад кажу. И они тоже где-то подойти, сфоткаться, потом сказать там то-то, это мы там зарабили, это мы их выратовали. Ну, разумеется, да, то бок абсолютно то же самое. Абсолютно, вот, до речи, такой есть Валерий Руселик, да, на Белсате, который меня там и матюками обкладывал, Коршунова. Я на него написал две скарги. В Баш, в Белсат. Вот. Баш написал, что это не их справа, то, что он в соцсетках робит, а Белсат даже не отказывая. Ну, то бок, я про то, мне там на его вообще, там, мне все ровно. Пытание, что мы будуем, что мы людям распавядаем, что, ну. Вы хотели дождь, я вам дал дождь. Да, Дима, да. Так, что тут еще? Сябры, будем закругляться. Неверагодна мне прыемна. Сегодня просто нейкі рекорд. 223 человека со мной. И я сижу на своем подворочку, на земняшным, да, на картофельным. Так. Мы не можем разлічваць на гэтые так званыя дэм-СМИ. Гэта так, на жаль, гэта так, на жаль. Гэта так, на жаль. И я вельми рад, что я не оказался в рядах инфообслуги, в рядах корпоративных перьев, в рядах инфоэкскорта, да, потому что, ну, для меня это блядство, это не СМИ, это блядство, ну, пробачьте, шлёндерство по-белорусски, да, вот. Это ганебно, да, дорога. Так, сябры, ну что, давайте тогда я яшчэ раз попрошу вас, каб вы подписались на канал. Да, я делаю огород. С дедушкой вместе мы делаем. Спадар Сергей, у нас дагэтуль няма информации про Миколая. Мы носимся со зворотами, просим информационной допомоги. Ну, Алена, ничем не могу допомагчы. Закликаю вас подписываться на канал мой, конечно. Закликаю вас подписаться на Олега Facebook, Олега Бородина. У него написано латинскими буквами Олег Бородин. Ну, очень... Ну, мне нравятся вот умные люди, и думаешь, блин, что я не такой умный? Блин, вот почему? Ну, Бог по-разному людей наделяет умом, очень достойные пишет тексты, и прошу вас для развития демократии, для развития гласности подписываться на канал Небеглы, потому что у них 585 человек сейчас, а им нужно 1000, чтобы вести стримы. Вот после 1000 можете вообще не подписываться, но они не смогут вести стримы, а 26-го у них сейшн в Варшаве, конгресс политзаключенных, ну, с такой дивной повесткой, 28-го в Познане будет. В Познань я поеду. В Познань, вот, потому что подписчики меня попросили поехать в Познань. Я, конечно, поеду. Вот, опять же, там будут СМИ, то есть снимать там будет можно. Я одразу попереджаю. Вот Герань пришла. Герань, как вчера хутко убирали комменты на стриме, где мы разом были?
Ссылки в описании стрима вставь. Так, подожди, Дима, какого стрима, немножко не понял. Ну ладно, там спишемся, окей. Вот, и моя мысль такая. И еще хочу сказать, что хочу поспробовать такой формат, чтобы люди с каких-нибудь вообще там с Испании, там с Франции, с Америки имели доступ к моему каналу для того, чтобы провести стрим. То есть такая технология, и у вас должен быть Google аккаунт, например. Ну, мы должны как-то познакомиться, я же не могу там любому дать. Вот, там есть Google аккаунт, я делаю вас модератором или редактором канала, и вы можете вести стрим. Просто вести стрим, донести свою позицию, рассказать, что вас волнует. Ну, конечно, мне треба, как это было цікаво, меня цікавить социальные всякие моменты. Ось ваш погляд на борьбу. Канал вы у меня не уведете. Да, все понял, Дима. Канал вы у меня не уведете. Самое плохое, что вы можете там наматюкаться и всякой дичи наговорить. Вот, в стриме в своем картошку еще не выкопал. В себе выкопал, сейчас буду деду копать. Вот, короче, что я хотел сказать. Сергей упомянул вчера, что Статкевич 4 часа сидел на границе. Вот. И у меня возникл такой вопрос, я думаю, не у меня одного, потому что я вот тоже его читал. Так что это он столько долго сидел, что наша первая леди не приехала к нему. И знаете, у меня вот тут возникла такая мысль, а если бы он остался? То есть понятно, что для многих людей это было бы счастье. Вот для многих, потому что очень, ну, все его любят, уважают, он герой. Вот, а что было бы в этом кабинете? Вы представляете, вот этих незнакомых людей, якія з'явилися из ниоткуда вокруг Светланы, вообще из ниоткуда, я их никого не знаю вообще. Ну, кроме вечных борцов, распиловщиков грантов Губаревича, Лебедька, этого Добровольского, да, ну вот эти вот все эти. Млодеж, там эти Глинники, Мацкевич, Валера этот, вообще. Ну, и вот он такой, а что это такое? Кто это? И что бы вообще тогда бы было, если бы зашел Статкевич в НАУ, сказал Павлу Павловичу, а он же про Павла Павловича много знает. До речі, мне про Павла Павловича Латушка розповідав один чоловік, у меня есть запись, я ось все никак не могу зробити, що дякуючи Павлу Павловичу Латушка, його рішенню, и он был в Бельгии там неким послом, что и его вернули в Беларусь и посадили в турму. Так что мне там розповідаць про Павла Павловича, і ось, наприклад, так само яскравий приклад про Ольгу Карпушонок, да? Типа пачалі за Павла Павловича усе заступацца, то бок ніякага разбіральніцтва няма. Я не ведаю Карпушонок таксама, можа яна ўсё там, ну, нахлусіла, я не ведаю. Вось, но типа это ОСЦ, мы верим Павлу Павловичу, это ихняя команда, это мертвые души, Рух за свободу и блок Латушка, они тоже ему верят. Так подождите, ну так а что это? Так а что мы тогда будуем? А где слуханье? Где слуханье по Мельниковой? Где слуханье по Котову? Где слуханье по Карпушонок? Давайте, если Карпушонок врет, давайте ее разорвем тогда. Подловим на лжи и скажем, ах ты негодница ты, а? Ну такого же няма. Вось. І тому, то, що ми тут будуємо, это такая вельми суперечлівая рэч. Сябры. Я сказал вам все, что хотел. Великий дякую, что были со мной. Нас 223 человека. Слушайте, ось, Карина, вы пишете, что Тихановский по натуре авантюрист. Так у гэтым няма нічога дрэннага. Справа в тым, што менавіта дзякуючы такім авантурыстам, я не кажу, что там конкретно про яго, а у шмат в якіх выпадках мир двигается вперед. Ну, я вам серьезно кажу, потому что я могу и про Александра Кабановского, что он авантурист у хорошем сенсе этого слова, и он вельми подвижный, он, ну, такие люди у некой ступени там, ну, двигают свет. Просто что коли яны оказываются там у правильных падзеях и правильно себе поводяць там нейкі час, а потым это вообще нормально. Пассіянары движуць усім, і у тым, что Тихановский, ведаеце, вот все, зараз заканчиваю. Вот некоторые пишут там, а что, кого он там обудил? Як бы там ни было, Сергею Тихановскому треба отдать должное.
і зараз я говорю, вообще это маё меркаванне, я ніколі з ім не сябраваў, ну каб вы разумелі, да. Вось ён заклікаў мяне з Кабанавым працаваць разам з ім на яго канал. Вось мы адмовіліся, но то, што ён зрабіў для пратэста, на мой погляд, магчыма, я чагосьці не разумею, но я бачу, што і это панимаю, да, што ён, калі даваў людзям слова, он гэтым самым уздымаў самаадзнаку, он даваў, людзі пачыналі верыць, што яны людзі. Гэта вельмі важна, это вельмі важна. Я лічу, што ён шмат чаго зрабіў для гэтай рэвалюцыі. То, што ездзіў на гэтай на машыне з гэтым домам, гэта все было класна. Вот. Так што на гэтым, ну, як мне прыемна, аж не хочацца сыходзіць. Я прашу вас яшчэ, нас 227 чалавек. Паставце, калі ласка, лайкі, потому што мне, ведаеце, так прыкра бывает, что я-то привык, что я такой типа народный репортер, там у нас проглядов было, да. Но я разумею, там типа все меняется, и весь канал за межи, находить некий актуал. Там-то было просто, там было жыццё, там когосьці побили милицианты, у когосьці отобрали квартиру, ты по месту, все в таком драйве, там прогляды, там, и, конечно, адчуванне сваёй карыснасці настолькі іншае, і гэта все такое, понимаете, что ты просто адчуваешься таким важным, нужным человеком. Вось. Вот Небеглый, да вот Небеглый зашел, подпишитесь к нему на канал, я оставлю, значит, оставлю ему, потому что я оставлю ссылку на него, и еще им надо 1000 человек, я уже 4-й раз это говорил, с Белостока я не знаю, кто здесь, ну а на этом, дорогие друзья, давайте прощаться, мне было очень сегодня натхненный такой эфир, столько много человек. Вот. Кто Тихановского финансировал на эту революцию? Воснина, знаете, я вам так скажу, вы можете, конечно, усомниться в моих словах на конт революции, кто кому платил. Я могу казаць шчыра толькі за сябе. Я ніколі не атрымоўваў ніякіх грантаў. Я заўсёды рабіў ўсё шчыра. У нейкі момант маёй дзейнасці з Кабанавым у нас, як бы вам правильно сказаць, у нас пачаўся такі перыяд, калі людзі ацэнілі, это здарылася падчас пратэстаў супраць акумулятарнага завода, людзі зразумелі нашу полезнасць і сталі нам данаціць. Вообще мы там, ну, не просили. Иногда там что-то везде писали наши там типа, куда деньги на кошелек положить. Вот. И вы знаете, это было, ну, настолько ощутимо, что ты был, ну, хватало как бы на жизнь, вы понимаете? То есть люди забрали у нас компьютер, через 2 дня нам новый компьютер, там телефон забрали, вот на тебе новый телефон. Ну, уже, конечно, не такой крутой, потому что у меня забрали очень крутую технику. И насчет мне никто никогда не платил. Да, за меня платили за меня штрафы, да. Вот, это было. Но мне там помогали, давали... телефон, компьютер давали, но не деньги, да, то бок мне не дали кэш, иди купи. Я сказал, что мне надо, и мне дали. Вот такой вот был донат, которым я поделился с теми людьми, которые со мной работали. Телефон отдал одному, телевизор другому. Вот. Что там насчет... Я даже про это вообще не думал. Меня как-то менты пытались все время сказать, что вот он там типа польский, там этот хмырь на гранты живет, но когда они меня брали в квартире, ой, спасибо, Марфа Васильевна, за 20-ку, спасибо большое за донат. Вот, и брали меня дома, да, и квартира попадала в кадр. Самые горячие стримы были, спасибо, да, было круто, и люди нам помогали вообще, как бы классно. И не только по аккумуляторному заводу, платили тем, кто вас корректировал и направлял.
Ну, меня никто не направлял. Протест против завода был абсолютно с людьми. Вот. Все, спасибо, Дима, подписался на Небеглова. Спасибо, подписывайтесь на Небеглова. Никто мной не... Про каких-то там кураторов вы говорите. Вы знаете, так можно всегда говорить, что кто-то кем-то руководит. Да, люди принимали в протестах ширый удел против аккумуляторного завода. Там были умные люди, которые владели документацией, поэтому как-то так. Друзья, спасибо. Тоже еще прошу вас, посмотрите мой вчерашний фильм. Очень классный видос. Может быть, там возникнет какая-то дискуссия, потому что те вещи, которые говорил Олег Бородин, они кажутся мне очень актуальными. И если мы остаемся жить так, как мы сейчас живем, да, то, ну, действительно, мы просто будем копать картошку, ходить на завод, и мы ассимилируемся, и нас не будет. Вот. Надо создавать диаспору, как это уже другой момент. Пишите свои предложения, какие санкции сделать, чтобы Лукашенко остановить. Ну, короче, я вас очень прошу, посмотрите это кино, оно короткое, может быть тяжеловатое, потому что серьезные мысли там серьезного человека, Олега Бородина. Все, сябры, велике вам дякую, до побачення, убачимся у наступную неделю. До побачення.